Кажуць, што самае эфектыўнае змаганне з рэжымам узброенае. Так лічаць і прадстаўнікі групоўкі «Буслы ляцяць», якія ў апошні час зладзілі больш за 20 аперацый супраціву. Ад стрыт-артаў да дыверсіяў на чыгунцы і атак дронамі. Мэтай сваёй дзейнасці яны называюць звяржэнне рэжыму Лукашэнкі, захаванне незалежнасці нашай краіны, а таксама вяртанне дэмакратычнай Беларусі. Адзін з прадстаўнікоў групоўкі «Буслы ляцяць» даў нам эксклюзіўнае інтэрв'ю, дзе распавёў, чаму групоўка стала на ўзброены шлях змагання і якой яны бачаць сваю місію. За год існавання групоўкі «Буслы ляцяць» вы зладзілі больш за 20 аперацый супраціву, ад флешмобаў, стрыт-артаў да дыверсіяў на чыгунцы і атак дронамі. Дзве апошнія атакі былі ўчыненыя менавіта з неба. Ці значыць гэта, што буслы канчаткова адарваліся ад зямлі і паляцелі, і трэба чакаць атак выключна з паветра? Атакі з неба маюць шэраг тактычных пераваг. Яны адпавядаюць пэўнаму ўзроўню бяспекі для выканаўцаў і ствараюць вялікія праблемы для рэжыма. Таму мы будзем і далей дзейнічаць у гэтым кірунку. Але гэта не азначае, што мы забылі пра іншыя варыянты. Вы зладзілі бамбаванне базы МУС у Валоўшчыне. Чаму менавіта там? Як і хто выбірае аб'ект атакі? Каго і што маеце на мэце падчас вось такіх нападаў? Месца выбіраецца па некалькім крытэрыям. Прыналежнасць аб'ектаў да карнай сістэмы, умовы бяспекі для нашай групы, каб не закрануць выпадковых людзей. Мэты – нанясенне шкоды інфраструктуры рэжыму, стварэнне сітуацыі напружання сістэмы, падняццё баявога духа ў нашых прыхільнікаў. У вас ёсць нейкае камандаванне? Вы падпарадкоўваецеся нейкай ініцыятыве? Ёсць агульная стратэгія дзеянняў руху супраціў, у рэчышчы якой праводзіцца наша акцыя. На аператыўным узроўні кіруюць старшыя групы. Яны маюць сувязь з каардынатарамі накірункаў. У выніку акцыі «Чорнага бусла» ніводная асоба не пацярпела. Вы тлумачыце гэта тым, што вашы атакі папярэджальныя. Але ці адрасаты атрымліваюць ад вас нейкія канкрэтныя патрабаванні і папярэджанні? Калі не, то якім чынам даведваюцца, што іх папярэджваюць? На сённяшні час наша акцыя праводзіцца ў рэчышчы негвалтоўнага супраціву, то бок без ахвяр. Карнікі выдатна разумеюць нашыя папярэджанні. Яны мусілі задзейнічаць комплекс мер па супрадзеянню дронам. У нас ёсць дакументальнае пацверджанне перанапружання сістэмы. Але ім гэта не дапаможа. У разе абароны ад нападаў, безумоўна, мы будзем абараняцца ўсімі сродкамі. Але гэта зараз не на часе. Ці вы пралічваеце рызыка, што ў выніку вашай атакі нехта можа страціць жыццё? Калі вынікне сітуацыя, ці мы, ці яны, вагацца не будзем. Па сутнасці, вы адзіная суполка ў Беларусі, якая выбрала ўзброены шлях змагання з рэжымам. У кастрычніку намеснік міністра так званага МУС Казакевіч назваў вас самай радыкальнай групоўкай супраціву. Ці вы лічыце сябе тэрарыстамі? Мы займаемся антытэрорам. Заважаем рэжыму тэрарызаваць мірнае насельніцтва. Супраціў вядзе падрыхтоўку да фінальнай контртэрарыстычнай аперацыі па ліквідацыі рэжыму. Вы разумееце, што вам пагражае ў выпадку, калі вы апынецеся ў руках так званых сілавікоў? Які прысуд можа вынесці для вас суддзя гэтага рэжыму? Мы разумеем усе рызыкі, звязаныя з нашай дзейнасцю. Скінуць рэжым унутранай акупацыі, які 27 год тэрарызуе грамадства, задача няпростая. Перад намі ёсць прыклад нашых продкаў, якія змагаліся з рознымі акупантамі. Той жа гэтак званы намеснік міністра Казакевіча заяўляў, што яны не баяцца вас і будуць стаяць да канца. Як думаеце, сапраўды не баяцца? Як адрэагавалі на вашу апошнюю акцыю МУС і КДБ? Чаму яны часцяком маўчаць пра вашы атакі або кажуць вельмі мала? Рэжым імкнецца замоўчваць нашы акцыі ці змяншаць іх наступствы, каб паказаць, што яны цалкам кантралююць сітуацыю. Але іх рэакцыя гаворыць пра зваротнае. Яны баяцца, таму што разумеюць, што супрацьдзеяння амаль няма. Мы не можам апублікаваць іх рэакцыю, таму што гэта падсвеціць нашыя крыніцы. Але там даходзіць да кур'ёзаў накшталт. Як патрулі ганяюцца за нябачнымі БПЛА, задзейнічаны сотні людзей, якія глядзяць і слухаюць неба і гэтак далей. Многія каментатары пад вашым відэа выказваюць шкадаванне, што не бачна вынікаў бамбавання базы МУС, чуваць толькі гукі, і пытаюцца, чаму вы не выкарыстоўваеце камеры начнога бачання ці камеры лепшай якасці.
Гэта тэхнічныя пытанні, якія вырашаюцца. Колькі вы маеце часу, каб не запаліцца і ўцячы падчас і пасля вашых атакаў? Аперацыі пралічаны найперш сыходзячы з бяспекі для нашых груп. Адпаведна, час пралічаны на ўсіх этапах. Наколькі падобныя акцыі бяспечныя для тых, хто пілатуе дроны? Якія робіце захады для захоўвання бяспекі? Мы не можам растлумачыць усе аспекты з-за бяспекі. Шкада, што пэўны час нас моцна стрымлівала адсутнасць сродкаў для набыцця адпаведных прылад. Зараз сітуацыя палепшала. Для рэжыма будуць нечаканасці. Што вы будзеце рабіць, калі будзе прыняты закон, які нагул забараняе ўсе палёты беспілотнікаў над Беларуссю? Будзем рабіць тое, што і зараз. Даўбсці рэжым. Нам іх дазволы не патрэбныя. Раней вы пісалі, што колькасць буслоў у групоўцы гэта цалкам сакрэтная інфармацыя. Але хоць прыблізна колькі вас? Ці далучаюцца да вас новыя людзі і наколькі гэта бяспечна прымаць у партызанскую групу новага чалавека? Дзейнасць пабудавана так, што групы самі ствараюцца з правераных асоб, сяброў і ў свой склад не далучаюць незнаёмых. У буслоў зараз на сувязі сотні груп, але яны ў асноўным чакаюць пэўнага часу X. Акцыі прамога дзеяння праводзяцца толькі дасведчанымі людзьмі. Тыя, хто гатовыя да рызыкі і мае адпаведна сітуацыі веды. Астатнія рыхтуюцца, распрацоўваюць планы і гэтак далей. Пры якіх умовах вы палічыце сваю місію споўненай? І што тады? Расфарміруеце сваю ініцыятыву ці будзеце займацца чымсьці іншым? Перад намі паўстаюць некалькі найважнейшых задач. Ліквідацыя рэжыма, забеспячэнне тэрытарыяльнай цэласнасці, стабілізацыя дзяржавы ў пераходны перыяд. Калі мы выканаем іх, тады можна казаць пра спаўненне сваёй місіі. Мы разумеем, што тыя людзі, якія рызыкавалі і ахвяравалі, з'яўляюцца нацыянальнай элітай, і каму, як не ім, удзельнічаць далей у дзяржавабудаванні. Таму ўсе, хто гатовы да ўдзелу ў постдыктатарскай Беларусі, будуць браць актыўны ўдзел у развіцці краіны, займуць адпаведныя пасады, у тым ліку ў сілавых структурах. Нешта падказвае, што будзе шмат вольных месцаў. Буслы ляцяць. Сёння ў эфіры СТВ адзін з губазікаўцаў Сергей Ванагель паведаміў, што былі затрыманыя 3 мужчыны, якія належаць да ініцыятывы «Буслы ляцяць». Это праўда вашыя людзі? Не, гэта ўкід ад губазіка. Не трэба верыць карнікам. Дзякуй вялікі за гэтую размову.